У імя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Учини меня, Пане, приладою Твоего супокою, каб нёс любоў туды, дзе пануе нянавісць, каб прабачаў там, дзе абражаюць, каб яднаў там, дзе сварка і злада, каб праўду казаў там, дзе ёсць фальш, каб нёс веру туды, дзе ёсць сумненне, каб абуджаў надзею там, дзе пануе роспач, каб распаліў святло там, дзе валадарыць цемра, каб нёс радасць туды, дзе турбуе неспакой. Учыні, каб не шукаў я суцяшэння, а суцяшаў іншых, каб не прагнуў разумення, але каб разумеў іншых, каб не шукаў любові да сябе, а любіў іншых. Бо той, хто дае, заўсёды атрымлівае. Хто не шукае свайго, той знаходзіць. Хто прабачае, таму будзе прабачана. Бо паміраючы, мы нараджаемся для жыцця вечнага. Амин. Даражэнькія, распачынаем 4-й дзень нашага шляху. Гэта 4-й дзень разважанняў над гэтым заклікам, які нясем на сабе, збаўленыя праз надзею. Словы святога Паўла. І сярод гэтых тэалагічных цнотаў, кардынальных іх яшчэ называюць, Божыя цноты, вера, надзея, любоў. Чым ёсць увогуле цнота? На рускай мове добродетель, на мове італьянскай, падобна у лаціне, гэта virtu, virtutis. І калі чуем цнота, то здаецца, гэта такое слово, якое, цяжка нам зразумець. Цнота – гэта добродетель. Добро і рабіць. Ужо, прабач, калі ласка, закладзена ў гэтым тую актыўнасць, аб якой мы казалі, што надзея – гэта актыўнае чаканне. Вірту з мовы італьянскай можна ператлумачыць, акрамя добродетель, таксама і добры бок чалавека. Добры бок мяне. Цнота – гэта таксама адказ чалавека на Божы заклік. Гэта сталая пастава чалавека. Маем добры бок чалавека і сталая пастава чалавека. Ёсць тут закладзены ў гэтым слове і сталасць,
гэта трываласць. І таксама гэтае дабро, якое ёсць у кожным чалавеку, але аб якім трэба праз пастановы задбаць. Ёсць такое апавяданне, дзе дачка, якая з'ехала з дому на вучобу, можа камусьці гэта блізка цяпер, можа камусьці будзе у хуткім часе блізка. Дачка, якая з'ехала на вучобу, хацела стаць нейкай іншай, бо бацькі навучалі, каб быць заўсёды сумленнай, заўсёды ў касцёл хадзіла. А тут, адарваная ад бацькоў, увайшла ў свет сяброўства, якое не прыводзіла да Бога і да Езуса. І калі гэта ўжо пачалі заўважаць і родныя, бацькі, думаючы, што можна ёй, бо яна сябе шукае. Яна сябе і так уяўляе, і ў такі спосаб. Што б зрабіць? І калі яна сказала, што хоча купіць у свою комнату, у пакоі, у якім жыве 3 люстра, бо так модна, бацькі сказалі: мы табе прышлем. І у такой невялічкім пудэлачку, у коробке паклалі 3 люстра. Было там 3 рэчы, якія яе здзівілі. Першае, гэта было сапраўдная люстра. Другая рэч, якая была у гэтым пудэлку, гэта чэрап. Дзіўна. А трэцяя рэч, гэта фігурка Божай Маці. Чаму чэрап? Што гэта за люстры? Фігурка Маці Божай. Бацькі ёй вытлумачылі. Сапраўдная люстра паказвае, якая ты ёсць, які ты ёсць. Чэрап паказвае, якой станешся, якім будзеш. А фігурка Марыі паказвае, якім ты быць павінен. Вось 3 люстра. Сапраўдная люстра, чашка гэтая, чэрап і фігурка Марыі. Якім ты ёсць, якім будзеш і якім павінен быць. Вось адкуль добры бок чалавека. І гэтая сталая пастава. Вось чым ёсць цнота. Не быць хісткім, не гнацца за ілюзіяй веры, ілюзіяй любові, надзеі.
там сапраўднага супакою не знойдзеш. Святы Аўгустын, узгадваючы сваё жыццё ў дзённіку, у вызнаннях, напісаў такія словы: «Змагаліся ўва мне две волі – добра і зла. А я быў па абодвух баках. Не саромеецца вызнаць, што каля гэтага добра, якое мы цяпер нясём, мы стараемся гэтым дзяліцца добром, ёсць і другі бок нас. І ў нас змагаюцца две волі – добра і зла. Па якім баку я сам? Можа, на абодвух? Хочам, крочачы да Марыі, пастанавіць, паабяцаць, што хачу праяўляць гэты добры бок майго хрысціянскага жыцця. Добры бок маёй тоеснасці як чалавека, асобы. Каб пазбывацца, не пабаюся гэтага слова, інстынктаў. Калі яны праяўляюцца ў нас, калі стаім у чэргах, у краме, у шпіталі, гэта ажно на плячах адчувальны і позірк, і подых. Змагаліся ўва мне две волі – добра і зла. А я быў па абодвух баках. Даражэнькія, надзея – гэта актыўнае чаканне з упэўненасцю. Хочацца прыгадаць збольшага. Сказалі мы, чым ёсць цнота. Цяпер прыгадаць, што і надзея – гэта актыўнае чаканне, якая вынікае з упэўненасцю, ну бо гэтая упэўненасць не ад чалавека, упэўненасць ад Бога, бо Ён нам паабяцаў. Ён нам сказаў, што трэба мне адысці, бо калі не адыйду, не прыйдзе суцяшальнік. Не прыйдзе той, хто павучыць. Добра вам, калі я адыйду, бо адыходжу, каб прыгатаваць вам месца. Цяпер гэтага не разумееце, але пасля зразумееце. Бо мы ўжо збаўленыя надзеяй. Аднак надзея бачная – гэта не надзея. Бо калі хто бачыць, дык хіба спадзяецца хтосьці на тое, што бачыць? Мы ўжо збаўленыя надзеяй. Вось гэтае абяцанне і гэтая праўда святога Пісання. Аднак цяжка нам гэта зразумець, бо ёсць гэтая напружанасць
у нашым жыцці, што Бог вось тут пры мне, але яшчэ не цяпер. Што я ўжо з ім сам на сам, але яшчэ не хапае. І ёсць гэтае прагненне, каб з'ядночыцца з ім, быць аднім цэлым з ім, ну бо Бог такі. Кажам пра адзінства, што хочацца ўжо тут намацальна мець і не адпускаць Пана Бога, Езуса Хрыста і Духа Святога. Бо як у першы дзень мы казалі пра тое, што ў нас ёсць прагненне, каб быць падобным на свайго кахаючага тату. Тата, які ў нябёсах. Ну, бо ён магутны, нам таксама хочацца быць такімі. Ён вялікі, ён сама мудрасць, і нам хочацца быць мудрымі. І Бог з'яўляецца еднасцю, і з гэтага вынікае, што і мы хочам мець гэтае адзінства. Хочам між сабою быць адным, але таксама тым больш павінныя мы хацець быць з Богам адным. Але яшчэ не цяпер, як кажа святы Павел, бо мы ўжо збаўлены надзеяй. Аднак надзея бачная – гэта не надзея. Бо калі хто бачыць, дык хіба спадзяецца хтосьці на тое, што бачыць. У пасланні да габрэяў ён кажа нам: трымаймася непарушна вызнання надзеі, бо верны ёсць той, які даў абяцанне. І зважай адзін на аднаго, заклікаючы да любові і да добрых учынкаў. Вось гэтая актыўная надзея, якая дзейсная, якая трывалая, якая з любоўю, якая з добрымі учынкамі. Надзея у Езусе Хрысце, бо толькі яна дае нам упэўненасць. І казалі мы пра грахі супраць надзеі. Роспач, калі роспач, безнадзея прысланяе нам прамяні надзеі, прысланяе нам Бога, і чалавек пачынае верыць у зло. Саманадзейнасць, наступны грэх супраць надзеі, саманадзейнасць, што Бог і так усіх збавіць, Бог і так усіх любіць. Ведаем гэты грэх і памятаем, што надмернае спадзяванне на Божую міласэрнасць, так? Бог і так прабачыць, ну, паграшу цяпер. Бог міласэрны. Але калі дазволім сабе такі падыход інструментальны, не асабовы да Бога, то да нічога добрага не давядзе гэта. Страшны грэх супраць надзеі – гэта страх. І таму у дакументах Сабору Ватыканскага, падпісанага Янам Паўлам II,
гучыць, і пантыфікат Яна Паўла II распачынаўся гэтымі словамі. Не бойцеся, адкіньце страх, бо ён перашкаджае надзеі. Ён з'яўляецца грэхам супраць надзеі. Адбірае сілы, ахвоту. Казалі, распачалі учора казаць пра школу надзеі, выхаванне ў надзеі. Як змагацца з гэтай безнадзеяй, саманадзейнасцю, з гэтым страхам. Сказалі пра малітву, каб трываць у ёй, учапіцца ў Езуса Хрыста і трываць, як трывала святая Тэрэза з Калькуты. Трывай. Чаканне, малітва, чаканне на адказ. Што нават у гэтай цішы якая крычыць у нас аб надзеі. Не патрэбная яна, калі нам добра, хораша, калі ўсё укладваецца ў жыцці. Яна патрэбная, калі ёсць гэты боль, роспач, калі ёсць цярпенне, і патрэбная, калі нічога не адбываецца. Здаецца, дзе ты? За что мне такая жизнь? Тады патрабуем. І патрабуем трываласці, цярплівага чакання на адказ Божы, бо ён наступіць. Ён надыдзе, будзе, але трывай. Святая Моніка дачакалася. І гэты выраз ужо пасля смерці маці. Аўгустын кажа, мяне нарадзіла маці двойчы. І другі парод быў нашмат баляснейшы. Больш пакутаў і болю было ў гэтым духовым нараджэнні да веры Аўгустына, да навяртання ягонага. Колькі адчаю яна мела, маці, што сын далёкі ад касцёла, ад Бога. Мала таго, нават увайшоў і у ерасі. Але ён быў упэўнены, што дома будзе яго чакаць гэтая міска супа, якую маці не хацела на пачатку нават ведаць яго, не хацела прымаць. Але Дух Святы ёй падказаў, што не, далей любі. Гэта тваё дзіця. Учора біскуп Юрый Касабуцкі аперадзіў у гэтай школе выхавання і
гаварыў пра гэта, каб выкарыстаць добра час. Гэта наступны крок. Гэта наступны крок у выхаванні ў надзеі. Шацунак да часу. Пашанаванне часу. Бо ўсё прамінае. Усё, як мы бачым, хутка мінае. Ужо 4-й дзень мы крочым да Буцлава. Год таму мы стаялі пры іконе Божай Маці са слязьмі, з радасцю на вачах. І хутка знову будзем стаяць. Таму выкарыстайма час як мага лепш. І ў гэтым адпачынку таксама выкарыстайма гэты час, які Бог нам дае. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Веки вечные. Амин.